Гатовая інжынерная і транспартная інфраструктура, а таксама поле для рэалізацыі інавацыйных кірункаў. Гэта пра стварэнне новага праекта свабоднай эканамічнай зоны шматфункцыянальнага прамысловага парку. Гэта не проста завод, а цэлая экасістэма для бізнесу. Галоўны плюс – інвестару не прыйдзецца пачынаць з нуля. У стварэнні такой мадэлі Гомель абапіраецца на паспяховы досвед суседзяў. На Смаленшчыне такія прампаркі ўжо даказалі сваю эфектыўнасць. Цяпер расійскія напрацоўкі дапамогуць нашаму рэгіёну максимально хутка пройти шлях от чертежов до запуску первых станков. Для выполнения поручения президента и задач, поставленных губернатором нашей области, привлечения инвестиций в Гомельскую область, мы рассматриваем сейчас возможность создания промышленного парка, создания комфортных условий для бизнеса. И на сегодняшний день опыт Российской Федерации, он уже очень сильно развит. Гомельшчына не проста пераймае лепшыя практыкі калег, але і гатовая выступаць у ролі тэхналагічных донараў. Адным з ключавых пунктаў візіту стала кампанія, дзе будучыню жыллёва-камунальнай гаспадаркі ствараюць ужо сёння. Тут вырабляюць разумныя прыборы уліку. Паралельна з канвеерам працуе і шмат праграмістаў. Увесь софт тут уласнай распрацоўкі. Гэта гарантуе поўную інфармацыйную бяспеку і незалежнасць ад імпартных абнаўленняў. Мы владеем компетенцией по реверс-инжинирингу. Мы можем взять любой продукт, сделать его более качественным, более эффективным в плане экономической стороны, выявить его слабые и сильные стороны, повторить и выпускать как на внутренний рынок, так и на экспорт. Смоленская область для Беларуси не просто сусед, а стратегічны форпост. Лічбы гавораць самі за сябе. Рэгіён упэўнена ўтрымлівае трэцяе месца па аб'ёме таваразвароту з нашай рэспублікай сярод усіх суб'ектаў Расіі. Падмурак гэтага ўзаемадзеяння трывалыя кааперацыйныя сувязі рэгіёнаў, прадпрыемствы «Крышталь» і «Гомельшкло». Класічныя прыклады таго, як нашы прадпрыемствы інтэграваныя ў эканоміку Смаленшчыны. Аднак багаж сумесных дасягненняў не нагода спачываць на лаурах. Мы уверены, что есть над чем поработать и увеличить и товарооборот, и взаимодействие резидентов наших особо экономических зон. В этом направлении как раз сегодня было подписано несколько соглашений между нашими организациями. И кроме того, сегодняшний визит – это, безусловно, предварительный визит. Мы надеемся посетить Гомельский экономический форум, который состоится в мае месяце. Ну и в целом готовы пригласить губернатора нашего региона для ознакомления с вашим регионом и более глубокой настройкой нашего взаимодействия и сотрудничества. Падпісаныя пагадненні той самы каталізатар, які дасць магчымасць не толькі ўмацаваць пазіцыі Смаленскай вобласці ў топе гандлёвых партнёраў Беларусі, але і выйсці на якасна новы ўзровень кааперацыі з Гомельскай вобласцю. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».